Оранжевый ўзровень небяспекі аб'яўлены ў Беларусі на 1 і 2 лістапада з прычыны ўзмацнення ветру. Сёння па Гродзенскай вобласці яго парывы дасягаюць 15 і 20 метраў за секунду. Заўтра чакаецца ў асобных раёнах ўзмацнення нават да 21-24 метраў. Па папярэдніх прагнозах ветрана будзе і ў нядзелю, і ў панядзелак. У гэтыя дні магчымы парывы да 15-20 метраў за секунду. У рэгіёне паступова халадае, яшчэ сёння днём было плюс 11, плюс 14, а ўжо заўтра тэмпература не падымецца вышэй за 6-8 градусаў цяпла. Такой жа яна будзе і ў наступныя 2 дні. У выхадныя па вобласці чакаюцца ападкі, не выключаны мокры снег.